Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею ў Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы гэта рабіць у нашым штотыднёвым эфіры разам з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Давайте першым мы тут паглынемся, зарынемся у гэты вал просто навінаў апошняга дня, ночы, можна нават сказаць апошніх хвілінаў, бо пастаянна нешта мяняецца. Я нагадаю усім пра тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана, на які варта подпісацца, калі вы гэта яшчэ не зрабілі. Подпісацца ў тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна, тому что экстрэміскім ён прызнаны ўжо пэўны час як лукашэнкаўскім рэжымам. Таму калі небяспечна, то чытайце без подпіски, але абавязкова чытайце, як гэта раблю я пастаянна. Ну і безумоўна не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і задавайте свае пытанні, каб мы маглі быць у кантэксце того, чым жыве чат, бо я не заўсёды паспяваю адсочваць усе каментары, таму ёсць магчымасць праз донат на экран вывести сваё пытанне. Таму, спадар Александр, не дзіва, але я пачну безумоўна з тэмы атакі расійскіх дронаў на тэрыторыю Польшчы, на Польшу. Якая рэакцыя у еўрапейскіх СМІ? Безумоўна, мы тут бачым цытаты асобных еўрапейскіх палітыкаў, што там сказала Урсула фон дер Ляйен, там ці яшчэ Макрон, ці яшчэ хто-небудзь, але агульная рэакцыя якая, пра што кажуць палітыкі, ваенныя эксперты, ёсць ужо што адзначыць? Ну, рэакцыя ў пэўным сэнсе, я б сказаў, трошки такая запозненая, у тым сэнсе, калі гэтая навіна ўжо актыўна прысутнічала ў польскай інфармацыйнай прасторы, беларускай, украінскай, то бок сёння раніцай яшчэ ў шэрагу заходніх выданняў нічога не было. Яны пачалі вось гэты пік, інфармацыйны пік у гэтым накірунку, асэнсавання таго, што адбылося, яно адбываецца вось зараз, калі вось паглядзець розныя выданні розных краін, то, конечно, гэтая тэма, асабліва еўрапейскіх, тэма выходзіць на першае месца. Ну, ёсць свае асаблівасці, напрыклад, Францыя, там трошки іншая сітуацыя, бо ўсё ж таки ў іх змяняецца ўрад, будзе новы прэм'ер, таму і трошки іншыя акцэнты і палітычныя ў той же французскай прэсе, але гэта ізноў жа асаблівасці. Для мяне зразумела, што цягам сённяшняга дня гэта тэма будзе галоўнай, будзе вельмі актыўна абмяркоўвацца, бо ізноў жа, як вы згадали, ёсць ужо палітыкі з вельмі сур'ёзнага ўзроўня, якія выказваюцца і ў Польшчы, і за межамі Польшчы, іх будзе ўсё больш і больш, так што думаю, што цягам гэтага дня тэма будзе галоўнай, тым больш мы не ведаем, што будзе яшчэ адбывацца у наступныя гадзіны. Раз-пораз выказваюцца і ваенныя эксперты. Ну, я б тут, калі паглядзець на тое, што яны кажуць, тут нічога такога дзіўнага, надзвычайнага, сенсацыйнага няма. Я б тут вылучыў бы две пазіцыі. Адна такая вельмі стрыманая ў тым сэнсе. Тое, што гэта расійскі след, пра гэта гаворка не ідзе, гэта зразумела. Тут пытанне хутчэй, якое абмяркоўваецца, ці гэта было зроблена расійскім бокам наўмысна, альбо не. Ну, вось ёсць две фракцыі. Ёсць першая фракцыя, я б назваў бы іх, умоўна кажучы, ваенныя эксперты, аптымісты, якія кажуць, ну, глядзіце, можа так просто адбылося, можа яны гэта насамрэч наўмысна не рабілі. І ёсць іншая фракцыя, ну, мне падаецца, на дадзены момант яна куды большая, і ўсё ж такі факты таксама сведчаць на карысць хутчэй гэтай фракцыі, што гэта ўсё было спланавана, і нічога тут такога выпадковага не адбылося, што гэта быў план, і по плану ўсё ішло. Ну і, дарэчы, колькасць гэтых дронаў, якія патрапілі на тэрыторыю Польшчы, у рэшце рэшт, ну, яна сведчыць пра тое, што выпадковасць гэта не выклятае. Мне падаецца, Дональд Туск сказаў, што калі 2 альбо 3 альбо можа 4 гэта выпадковасць, а калі там 20 альбо на дадзены момант каля 20, наколькі я разумею, 23 ўжо агучылі.
23 тут про нейкую выпадковасць казаць вельмі цяжка. Колькасць сведчыць хутчэй про тое, што гэта быў запланаваны крок. Але калі мы кажам про рэакцыю, узгаданы Макрон сказал там, как бы это асудзіў, рашуча асудзіў вось усю гэтую сітуацыю. Хтосьці з палітыкаў заяўляе про просто недапушчэнне такога. А наколькі я разумею, прадстаўнік НАТО выказаўся з нагоды того, что ну это не атака было, гэта не напад быў, гэта вот незразумела, что было там нейкае такое. То есть вот что гэта азначае? НАТО как бы ужо спрабуе апярэдзіць падзеі і ухіліцца ад 5-го артыкула? Ну, про 5-й артыкул справу ввогуле пакуль не ідзе. Польша ж гаворыць про 4-й артыкул. 4-й артыкул гэта паведаміць, пракансультавацца. Ну а калі будзе і про пераход нейкі да 5-го артыкулу, ну увогуле гэтая тэма не ўздымаецца. Як можна патлумачыць гэтую рэакцыю? Ну, па-першае, патлумачыць яе можна тым, што гэта эскалацыя, і калі ідзе эскалацыя, і ты маеш справу яшчэ з такім праціўнікам, як Расійская Федэрацыя, трэба паводзіць сябе падкрэслена асцярожна. Бо Расія ўжо, прынамсі ва Ўкраіне, прадэманстравала, што яна гатовая весці вайну і правакаваць вайну. А заходні бок, НАТО, зразумела, ніякай вайны весці не жадаюць. Гэта першы момант. Другі момант звязаны з тым, што як бы гэта неяк не гучала, але тое, што адбылося сёння ўначы, гэта тое, чаго чакалі. Тыя розныя сцэнарыі, якія ў кантэксце вучэнняў Захад-2025 былі, публікаваліся рознымі экспертамі, набліжанымі да НАТО, набліжанымі да Міністэрства абароны розных еўрапейскіх краін, ну, сыходзілі з таго, што нешта будзе. Гаворка ішла там пра розныя магчымыя правакацыі, у тым ліку і вось гэты сцэнарый з дронамі, ну, ён напрошваўся. Ёсць і розныя іншыя рэчы, якія там узгадваліся. Гэта і парушэнне паветранай прасторы, напрыклад, знішчальнікамі падчас вучэнняў, альбо спробы перавесці мяжу людзьмі апранутымі так званымі зялёнымі чалавечкамі 2025. Вось такі варыянт быў магчым. Абвастрэнне міграцыйнага крызісу. То бок гаворка ішла пра зусім розны і зразумелы набор правакацыяў. І вось тое, што адбылося, гэта не тое, што не чакалі, гэта тое, чаго чакалі. Хаця тут паўстае пытанне, калі чакалі, чаму ж у польскага боку атрымалася збіць толькі невялікую колькасць гэтых дронаў. Але гэта іншае пытанне. І зараз мы бачым, што ось гэтая правакацыя адбылася. Магчыма, гэта не галоўная, а толькі першая правакацыя сярод усіх тых, якія запланавалі. Альбо я б нават сказаў, яшчэ і да гэтага былі гісторыі, там, пэўна, першая буйная правакацыя. І што мы маем на дадзены момант? Гэтыя вучэнні, яны ж, колькі я разумею, яны афіцыйна пачынаюцца толькі 12-го. То бок зараз яны гэта зрабілі, і яны могуць сачыць за рэакцыяй НАТО. Калі рэакцыя НАТО будзе там жорсткай, такой не толькі вербальна жорсткай, а паследуюць канкрэтныя крокі, гэта можа для Расіі стаць прычынай, ну, павысіць узровень гэтых вучэнняў, змяніць фармат гэтых вучэнняў, іншае. Таму і з боку НАТО сапраўды паводзіць сябе асабліва асцярожна. Ці гэта добрая насамрэч тактыка? Я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што асцярожнасць у гэтым выпадку гэта добрая тактыка. Бо Расія, як мы бачым, вельмі уважліва сочыць, не выказваецца, але сочыць за тым, што адбываецца. Выказаўся расійскі прадстаўнік, часовы павераны ў справах Расіі ў Польшчы, але ён мусіў выказацца, у яго іншай магчымасці не было. Але вось з боку Міністэрства абароны Расіі, МЗС Расіі, там выказванняў няма. То бок яны уважліва сочаць за той рэакцыяй, якую мы зараз назіраем у Польшчы і ў іншых краінах. Калі яны адчуюць, што гэта рэакцыя слабая, што правакацыя атрымалася, яны хутчэй за ўсё павысяць гэты градус. Так што ў гэтым сэнсе я мяркую, што вось гэтыя вельмі асцярожныя заявы, якія пакуль робяцца, яны зразумелыя ў гэтай сітуацыі, але хутчэй за ўсё контрпрадуктыўныя, калі ты хочаш прадухіліць наступныя крокі з боку Расійскай Федэрацыі.
Дарэчы, еще ж таки, як вы лічыце, калі улічыць, что гэта, ну тут не улічыць, я не военный эксперт, але я лічу, что гэта адмысловая атака России, скіраваная супраць краіны НАТО, Польшчы, что яна рыхтавалася ўжо загадзя, і як вы лічыце, а ці была яна ўзгодненая з Пекіном? Я пагажуся з вами у тым сэнсе, што гэта гісторыя спланаваная. Я не думаю, што яна звязана нейкім чынам з тым, што учора Польша вырашыла зачыніць мяжу. Не, гэтыя акцыі яны плануюцца загадзя, і калі мы паглядзім сапраўды каляндар, калі гэта мае сэнс рабіць, калі што змяніць фармат вучэнняў, ну калі гэта рабіць, калі не сёння. Сёння у нас яшчэ застаецца пэўны час до 12 і шмат чаго можна змяніць. Таму тэрмін для правакацыі такой, ну відаць, аптымальны. Так што ў гэтым сэнсе выглядае ўсё лагічна. У якой ступені гэтыя рэчы каардынаваліся з Кітаем, што менавіта гэтая акцыя, думаю, што хутчэй усё ж таки не такі там узровень залежнасці, каб Расія кожную з пункту гледжання Расіі нават дробязную акцыю, ну ці больш-менш вялікую, ну як гэта ж не галоўная военная акцыя ў гэтай вайне, каб пакуль прынамсі, каб яна ўзгадняла гэта ўсё з Китаем. Я думаю, что там больше на агульным узроўні. Китай не супраць, відавочна не супраць, каб Россия працягвала, бо ў рэшце рэшт, канешне, ёсць эканамічныя праблемы, якія гэтая напружанасць ва ўсходняй Еўропе для Китая выклікае, але калі паглядзець з пункту гледжання кітайскага стратэгічна, то ёсць і свае пазітыўныя бакі. Гэта адганяе увагу от Китая. Китай можа далей рабіць свае справы у сваім рэгіёне, назапашваць моц і іншае. То бок гэтыя канфлікты, якія ідуць зараз у Еўропе, яны у доўгатэрміновай перспектыве, нават у сярэднетэрміновай перспектыве могуць быць на карысць Китаю, якіх хай і страчвае зараз эканамічна, але гэта ўсё не фатальна. Так што я думаю, што прынцыпова Китай не супраць, але не думаю, што гэта было, што Владимир Путин там звярнуўся да Си Цзіньпіна і сказаў: ну вось мы вырашылі гэта зрабіць, вось ты дазволіш, ты не супраць, каб мы гэта рабілі. Думаю, што на таком узроўні гэтага не было. Дарэчы, можа быть трошку ў бок, але я уже чытаў такія, ну как бы меркаванні, што пасля учорашняга удару ізраільскіх сілаў по Катару, по лідарах Хамаса, ну і Россия вырашыла: ну раз вам там можна, то чаму нам тут таксама нельга, і как бы прызначыла гэты удар по Польшчы? Думаю, что не, тому что Израиль, тое, что Израиль зрабіў учора ў Катары, гэта ж не першая такая военная аперацыя. І Ізраиль вось за апошнія гады праводзіў ужо шэраг такіх спробаў знішэння, некаторыя паспяховыя, некаторыя менш паспяховыя, але гэта пэўная традыцыя у тых дзеяннях спецслужбаў, якія ізраільскіх спецслужбаў за апошнія гады. У России, я думаю, не думаю, што яны карысталіся нейкім чынам гэтым ізраільскім прыкладам альбо заўважалі яго. Я думаю, што зараз Россия не да Ізраіля і не асабліва не да гэтых падзеяў. Яны сочаць куды больш за сітуацыю ў Еўропе, за сітуацыю ва ўкраіне. І зноў жа, я падкрэслю, я не военны эксперт, але тое, што я чую і бачу ад военных экспертаў, яны кажуць хутчэй пра тое, што вось такія акцыі, як гэта не тое, што можна там запланаваць за 20 хвілінаў, за 3 гадзіны, там іншае. Што такія акцыі, яны плануюцца загадзя. І зараз, ну просто калі мы паглядзім вось таймінг, так, час, яно атрымалася выдатна. Вось зараз гэта адбылося 10-го. Сёння гэта будзе вельмі вялікая тэма, пра гэта будуць разважаць. Расія можа сачыць за рэакцыяй і вырашаць для сябе, што яны ў рэшце рэшт будуць рабіць у фармаце гэтых вучэнняў Захад 2025. Ці будуць яшчэ нейкія крокі, а можа гэтыя вучэнні пройдуць досыць так павольна, без абвастрэння. Ну пакуль, гледзячы на дынаміку таго, што адбываецца апошнімі днямі, хутчэй за ўсё, гэта не апошняя ступень эскалацыі.
Давайте звернемся яшчэ раз да тэмы закрыцця мяжы і пытанне ад гледача пад нікам Максім. Вітаю, як вы лічыце, цяпер Польшча ніколі не адкрые мяжу ці адкрые для людзей, але ж працягне трымаць зачыненай для грузаў? Польша пайшла на досыць радыкальны крок. У якой ступені ён быў запланаваны ў кантэксце гэтых вучэнняў, пытанне адкрытае, бо ізноў жа магчымасцяў і повадаў для таго, каб пайсці вось на гэты крок за апошнія 5 гадоў у Польшы, асабліва за апошнія 3 гады хапала. І тым не менш Польша на такія радыкальныя крокі не ішла. Зараз пайшла. Тут узнікае пытанне, ці гэта сапраўды адказ на гісторыю з манахам-шпіёнам, якую прадэманстравалі беларускія ўлады, альбо ўсё ж такі гэта з польскага боку было хутчэй запланавана, у прынцыпе, і Польша просто чакала добры момант, калі гэта можна будзе зрабіць. Так ці інакш, у гэтай гісторыі нараджаецца, і мы бачым яе зусім новая дынаміка. Бо ізноў жа учора, калі мяжа зачынялася, польскія ўлады яны ж падкрэслівалі, што гэта мера ў прынцыпе часовая, гэта нічого не змяняе, усё часовае можа стаць тэрміновым, але гэта часовае пытанне, і калі скончыцца гэтыя вучэнні, у прынцыпе рыторыка была такая, што ўсё можа вярнуцца да той сітуацыі, якая была яшчэ некалькі дзён таму. Но зараз мы бачым, што новая рэальнасць. Зноў жа, мы бачым новую рэальнасць. Новая рэальнасць тым, што вось пайшоў новы крок эскалацыі, звязаны з гэтымі дронамі і з той інфармацыяй, што частка гэтых дронаў прыбыла менавіта з Беларусі. Канешне, ёсць гэтыя паведамленні і сцвярджэнні кіраўніка генштаба Муравейкі, беларускага генштаба, пра тое, што беларускі бок нібыта дапамагаў палякам збіваць альбо папярэдзіў палякаў пра тое, што гэтыя дроны прыйдуць. Но гэта пакуль польскім бокам, наколькі я разумею, на дадзены момант не пацверджана і застаецца толькі выказваннем Муравейкі. Так што калі вось паглядзець на сітуацыю сёння, вось пасля ўсяго таго, што ўжо адбылося, а яшчэ некалькі дзён вучэнняў і шмат чаго можа адбыцца, мне цяжка сябе ўявіць, што пасля гэтага польскі ўрад просто зробіць выгляд, што нічога не адбылося, адчыняем мяжу, все, вучэнні скончыліся, там было ўсё ціха, спакойна, ніхто ні на кого не нападаў, мы адчыняем мяжу. Думаю, што пытанне мяжы, адчынення мяжы будзе звязана з тым, каб беларускі бок пайшоў хаця б там на нейкія кампрамісы. Магчыма, каб таго ж манаха, які, як разумею, знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі, арыштаваны, каб яго вярнулі. Магчыма, гэты крок. Магчыма, вызваленне палітвязняў, магчыма, нейкія часткі палітвязняў, асабліва тых, якія цікавяць Польшчу, той же Андрэй Пачобут. Магчыма, спыненне міграцыйнага крызісу на мяжы. То бок, на нейкія, я думаю, што ўсё ж такі на нейкія крокі, каб мяжа ізноў жа адкрылася, беларускаму боку прыйдзецца пайсці. Калі пазіцыя Лукашэнкі будзе бескампраміснай, нічога не рабіў, не буду рабіць і хадзіце ад мяне, тады мне цяжка ўявіць, што мяжа вось раптам адчыніцца. Лейба Бронштейн чамусьці перакананы, што Польшча не зачыніла мяжу для транзіту. Ён тым самым капслокам гэта слова выдзеліў грузаў. Я, можа быць, нешта не так разумею. Наколькі я слухаў Туска, перакрыта ўсё цалкам, і грузаперавозкі чыгуначныя па чыгуначнай дарозе. Ці ўсё ж таки транзіта гэта не тычыцца? Тут трэба паглядзець, што адбываецца на мяжы. Я таксама зразумеў Туска менавіта так, што перакрыта ўсё. Вось. І той, як хутка выказваецца беларускі бок на гэты конт. Сёння ж была таксама заява міністра замежных спраў Рыжанкова пра антынародную у двукосе дзейнасць, гэта цытата, дзейнасць польскіх уладаў. Мне падаецца, што прынамсі падаецца, што транзіт таксама пад гэта падпадае. І зноў жа, я тут буду выказвацца вельмі асцярожна, гэта могуць пацвердзіць альбо абвергнуць тыя людзі, якія уважліва сочаць за тым, што зараз адбываецца на мяжы.
Давайте я звярнуся до аднаго з допісаў у вашым телеграм-канале. Дарэчы, яшчэ раз раю усім подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Вы пишете: в упадку рашэння Польшчы цалкам закрыць мяжу з Беларусю можна сыходзіць з таго, што яно прынята па узгадненню з Брусэлем, асноўнымі еўрапейскімі партнёрамі і хутчэй за ўсё, і гэта асабліва сумны момант для Лукашэнкі, з Вашынгтонам. Все ж таки, сапраўды, я так думаю, что без узгаднення с Брусселем не адбылося, але Вашингтон, і что тут сумнага для Лукашэнкі? Ну, мы павінны ж разумець, што гэта рашэнне з наступствамі. Яны тычацца не толькі Польшчы, яны тычацца перша ўсё Польшчы і Беларусі, але яны лічацца і тычацца і шмат якіх іншых краінаў і грамадзянаў іншых краінаў. Так што сапраўды гэта такое не толькі польскае, колькі еўрапейскае рашэнне. Таму я ўпэўнены, што Польшча загадзя паведаміла сваім еўрапейскім партнёрам пра тое, што калі падзеі будуць развівацца, што прынамсі напэўна паведаміла, што калі падзеі будуць развівацца неспрыяльным чынам, у Польшчы ёсць такая магчымасць, і яна будзе выкарыстана. Што тычыцца Злучаных Штатаў? Ну, Злучаныя Штаты гэта таксама вельмі важны, як асабліва падкрэслівае польскі прэзідэнт, галоўны партнёр Польшчы. Так што мне таксама цяжка ўявіць, што такія рашэнні прымаліся без інфармавання Вашынгтону. Хутчэй за ўсё, падчас візіту польскай дэлегацыі на мінулым тыдні ў Злучаныя Штаты, хутчэй за ўсё прэзідэнт Наўроцкі пра гэта паведаміў, пра тое, што такая магчымасць існуе, і што Польшча, калі што, ёй скарыстаецца. Тым больш, што мы ведаем, што падчас гэтай размовы тэма Беларусі сапраўды ўздымалася. Польскі бок гэта пацвердзіў. Што тычыцца Злучаных Штатаў, чаму Лукашэнку гэта непрыемна, што амерыканскія партнёры гэта дазволілі зрабіць, или прынамсі не былі супраць, і ці наогул сказалі, што гэта насамрэч добрае рашэнне, мы падтрымліваем. То бок прынята рашэнне, якое сапраўды моцна б'е як па інтарэсам грамадзянаў Беларусі, гэта зразумела, але таксама моцна б'е па інтарэсам рэжыму Лукашэнкі. І тое, што гэтае рашэнне прынята па ўзгадненні, ну я лічу, што па ўзгадненні, падкрэслю, я лічу, гэта маё асабістае меркаванне, па ўзгадненні з тымі, з кім Лукашенко зараз імкнецца развіваць свае стасункі, рабіць сумесныя праекты, ну гэта досыць прыкры крок, досыць прыкрая справа для Лукашэнкі. То бок значыцца, што не ўсё залежыць, што альбо не ўсё залежыць ад амерыканцаў, альбо не такая ўжо спрыяльная ў адносінах да яго гэтая сённяшняя амерыканская адміністрацыя. Так што, напэўна, гэта тое, што Лукашенко ў гэтым кантэксце ўжо даўно зразумеў. Калі мы ўжо узгадалі Вашынгтон, як вы лічыце, пакуль што я асаблівай рэакцыі з боку менавіта Трампа, хаця розныя там сенатары і іншыя палітыкі ЗША выказаліся з нагоды гэтай атакі дронамі па Польшчы, тым не менш, як вы лічыце, якой мусіць і можа быць рэакцыя Трампа? Ўсё ж таки гэта досыць такая сур'ёзная правакацыя з боку Путіна, Трампа у тым ліку, а не толькі там краінаў Еўросаюза. Я думаю, што з боку Трампа можа паследаваць такая класічная рэакцыя кшталту «я незадаволены Пуціным». Ён ўжо шмат разоў гэта падкрэсліваў, што ён незадаволены. Тое, што яму гэта не спадабаецца, што гэта крок у напрамку Трэцяй сусветнай вайны. Вось такая рыторыка. І трэба пачакаць 2-3 тыдні, каб разабрацца. Паглядзець некалькі дзён, да, што там будзе і як там, але што ён незадаволены, што яму гэта не падабаецца, гэта, я думаю, ён скажа, але відавочна, што Трамп жа разумее, якія могуць быць наступствы далейшай эскалацыі. З аднаго боку, ён не жадае эскалацыі, таму мела б сэнс, можа, і досыць жорстка выказацца, каб паказаць расійскаму боку, што і як гэта выглядае з пункту гледжання Злучаных Штатаў. З другога боку, Трамп па-ранейшаму, і гэта відавочна, мае надзею на добрыя стасункі з Расійскай Федэрацыяй і не жадае іх
пагаршаць. У такіх умовах нейкай жорсткай рэакцыі з боку Трампа, я думаю, чакаць не выпадае. І тут ёсць, конечно, выразнае адрозненне. Выразнае адрозненне ў тым, што калі мы паглядзім на былую адміністрацыю Байдена, яна куды больш цікавілася еўрапейскімі пытаннямі, яны рэагавалі аператыўна, у незалежнасці ад таго, які час у Вашынгтоне. Сапраўды, налёт расійскіх дронаў на Польшчу — гэта не тая падзея, якая там адбываецца кожны дзень альбо кожны тыдзень. Там рэакцыя была там нават у тых выпадках, тых правакацыяў, якія былі ў тыя часы, яна была досыць аператыўнай. Трамп робіць іншым чынам. Ну, ён імкнецца выйграць час. Зараз у Злучаных Штатах ноч, адпаведна, ён можа не рэагаваць, і тут надзея, напэўна, ў тым, што праз некалькі гадзін, ну, можа гэтая сітуацыя нейкім чынам улагодзіцца. Можна будзе адрэагаваць так больш спакойна, стрымана. Вось такі разлік. Але нейкай сур'ёзнай жорсткай рэакцыі, прычым жорсткай не толькі словам, ну, там словы можа і будуць нейкія рэзкія, але каб перайшлі ад словаў да справаў, што вось нібыта, вось прыкладна так, вось Расія пайшла на гэты крок, ну ўсё, далей чакаць ужо няма чаго, будзем уводзіць новыя санкцыі. Ну вось гэтага, я думаю, чакаць ад Трампа не варта. Мы вернемся до Трампа с іншай беларускай тэматыкай яшчэ, але зараз я хотел бы вернуться до тэмы беспілотнікаў, тому что і до тэмы, вот якую мы узгадали, выступы кіраўніка генштаба узброеных сілаў Беларусі Муравейкі, які с пафосам расказаў про тое, як яны уратавалі Польшчу, перадаючы інфармацыю об гэтых беспілотніках. Узнікла адразу пытанне, наколькі гэта праўда, ці адпавядае гэта рэчаіснасці, ці гэта такі прапагандысцкі закід і ўсё. Сапраўды польскія ўзброеныя сілы пацвердзілі, што такі факт быў. Прадстаўнік аперацыйнага камандавання ўзброеных сілаў падпалкоўнік Яцек Гарышэўскі адказаў, што гэтай ноччу сапраўды былі абмены. Праўда, ён удакладніў, я працытую: «Я не хочу зараз обвастрать, что з'яўляецца прапагандай, а что не. Я могу заверить, что информация роўна от боков украинской и белорусской з НАТО высылается, вядется обмен, калі есть такая необходимость. Тому я могу подтвердить, что мы увесь гэты час мели информацию и обмениваліся ёй з нашими суседзямі, з суседнімі краінамі. Шмат з гэтых объектов залетели на стыку трох межаў». Таким чынам, сапраўды обмен ёсць, але вось прадстаўнік польскіх узброеных сілаў звяртае увагу, што гэта не нешта такое надзвычайнае, што такі обмен двухбаковы, трохбаковы, ён ёсць пастаянна, і как бы яны ўжо не першы раз так абменьваюцца. Але калі вярнуцца да выказвання Муравейкі, калі ён акцэнтаваў менавіта зараз увагу на вось ролі беларускага боку ва ўсёй гэтай папярэджанні гэтай сітуацыі, то пра што гэта сведчыць? Што зразумелі, не зразумелі ў Мінску, чаго яны хочуць, якія мэты яны пераследуюць? Першая мэта, яна відавочная. Яны жадаюць зняць сябе усялякую адказнасць і падкрэсліць, што мы да гэтага не маем аніякіх адносінаў. Вось, гэта першы момант. Ну і другі момант, ён прапагандысцкі, што яны, канешне, што яны не проста не мелі да гэтага ніякіх адносінаў, але яны яшчэ і дапамагалі Польшчы у барацьбе вось гэтымі дронамі, якія там раптам з'явіліся. Ну і трэці момант, і зноў жа, ён таксама не выключаны, што тое, што адпрацоўвае Муравейка, гэта частка адпаведнага сцэнарыя вось гэтай аперацыі, якая была распрацавана ў Расійскай Федэрацыі. То бок, вось, будзе зроблена тое, пойдуць тыя дроны, а ваша роля ў гэтай аперацыі вось такая.
Ну вось так это выглядае ізноў жа пакуль незразумелы нейкія пакуль мы не ведаем падрабязнасцяў як это было як там адбывалася якую інфармацыю сапраўды пастаўляў беларускі бок і іншае але тое што абмен інфармацыі ён ідзе і нават у сённяшніх умовах ідзе ну гэта таксама сенсацыя не з'яўляецца гэта было вядома і раней але вот глядзіце атрымліваецца что яны хочуць ну как бы адысці ў бок ад самого факту эскалацыі с ЕС не кажем про Польшу конкретно то есть фактычна ж калі глядзець на адносіны паміж Мінскам і Варшавай то Мінск постоянно эскалуе адносіны тут табе і мігранцкі крызіс тут табе і затрыманне польскага монаха абвінавачванне яго у шпіянажы тут гэтая пастаянная істэрыка антыпольская лукашэнкаўскай прапаганды яго выказванне то есть тут как бы не спроба ўсё ж таки показать что мы тут готовы і с Польшчай можа быть пачаць налажваць адносіны а просто спроба дыстанавацца разумеючы что как бы Путин пачаў ужо на нейкія чырвоныя лініі пераходзіць тая эскалацыя якая ідзе з боку Лукашэнкі яна мне хутчэй падаецца вось такой перманентнай спробай звярнуць на сябе ўвагу вось глядзіце мы можем так рабіць вам а маглі б так не рабіць а вы з намі паразмаўляеце а давайте нейкім чынам дамовімся асабліва на наших умовах дамовімся вось гэта у гэтым напрамку хутчэй ідзе Лукашенко і гэта вельмі такая яму вельмі цяжка у якім сэнсе вельмі цяжка там ціск России ён зразумела велізарны Россия реалізуе свае планы Лукашенко гэта разумее але ён таксама разумее што вось гэтыя ўсе планы правакацый яны могуць прывесці да таго што вайна прыйдзе ў Беларусь і вось з аднаго боку ён удзельнічае ў гэтых правакацыях бо ён шукае для сябе выгаду а ў шматлікіх выпадках напэўна і іншых магчымасцяў у яго няма бо рашэнні прымаюцца ў Расійскай Федэрацыі то бок ён удзельнічае ў гэтым а з іншага боку імкнецца ўсё ж таки мінімізаваць наступствы для сябе для свайго рэжыму ну і конечно ён не хоча каб у рэшце рэшт Беларусь стала часткай чэшскай войны тут же зразумела калі гэтае сутыкненне ўсё ж таки будзе паміж НАТО і Расійскай Федэрацыі то адбывацца яно будзе хутчэй за ўсё менавіта у тым ліку і на тэрыторыі Беларусі калі ўзяць вось адзін гэты момант з монахам вось гэтую гісторыю яна мне падаецца ізноў жа як я ўжо казаў экспромтам беларускіх спецслужбаў што вось яны хацелі падвысіць уплыў на узняць свой уплыў на Польшу што вось глядзіце у нас яшчэ ёсць чалавек яшчэ один чалавек якога вы жадаеце атрымаць і вось калі вы з намі дамовіцеся калі вы нам нешта прапануеце тады можем і дамовіцца і наконт гэтага чалавека напэўна можем дамовіцца і наконт падшобута вось такая логіка з боку беларускіх уладаў ну тут яны памыліліся бо тое што прыйшло ў выніку зачынення мяжы прычым незразумела як усё будзе далей гэта канешне зусім не тое чаго хацеў бы ў выніку атрымаць Лукашенко таму ён імкнецца зараз па магчымасці смягчыць ён не зацікаўлены у эскалацыі зусім не зацікаўлены ў эскалацыі бо ён разумее што ён у гэтай вялікай гульні толькі частка прычым частка чужой гульні расійскай гульні Ну да, вот я дзеля цікавасці зайшоў зараз на телеграм-канал про лукашэнкаўскі гэтай які нібыта вядзе Эйсмонт пул першага паглядзеў там две навіны за сёння віншавання расійскай з спявачцы Долінай з днём народзінаў і про тое что десятиклассніца з Беларусі перадала дому-інтэрнату первы ураджай прэзідэнцкіх кавуноў. Вось і ўсё то есть нейкая дзіўная рэакцыя галоўнага геапалітыка ўсяго сусвету Лукашэнкі на гэтую сітуацыю асабліва з улікам таго што дроны ляцелі і праз тэрыторыю Беларусі і нібыта нават над тэрыторыяй Беларусі іх таксама збівалі
Я думаю, што зараз ён вядзе размовы з Пуціним, высвятляе, што там насамрэч адбылося і як яно было. Ці ўвогуле тоже пытанне з дронамі яно такое, ці ўвогуле яго інфармуюць пра тое, што там плануецца, ці проста ставяць перад фактам. Апошняе таксама магчыма. Вось. Просто зараз Лукашенко працуе выкарыстоўвае тую тактыку, якую он насамрэч у цяжкай непрыемным для сябе становішча выкарыстоўвае. Менавіта ён маўчыць, ён чакае. Ён чакае, ён хоча перасядзець самую напружную сітуацыю. Ён не хоча дэманстраваць, што гэта насамрэч важна, што гэта вельмі важна, што пра гэта трэба размаўляць. І думаю, што пакуль гэта будзе так. Калі ж, канешне, будзе новы этап эскалацыі, альбо эскалацыя выйдзе на новы ўзровень, адпаведна на новы ўзровень, ну тады Лукашенку прыйдзецца выказвацца. Уся тая дыскусія, якую мы зараз назіраем у Еўропе і часткова ў Польшчы таксама, яна ж у еўрапейскіх краінах і ў Польшчы, яна ж для Лукашэнкі ў прынцыпе спрыяльная ў тым, што ў гэтым кантэксце разглядаецца менавіта роля Расіі, бо рэжым Лукашэнкі ўспрымаецца і даўно ўспрымаецца як частка расійскай палітыкі. І у самастойнасці, у праве на самастойнасць, у нейкіх самастойных дзеяннях гэтаму рэжыму адказваюць. У яго іх няма проста з пункту гледжання шматлікіх еўрапейскіх назіральнікаў. Таму ідзе зараз усё вакол Расіі і яе адказнасці. Там пра нейкую адказнасць Беларусі альбо адказнасць Лукашэнкі, ну пра гэта ж гаворкі не ідзе. Нават у польскім дыскурсе там проста падкрэсліваецца, што яны там заляцелі, гэтыя дроны часткова заляцелі з Беларусі. Тут жа ніхто не абвінавачвае Лукашэнку ў тым, што ён гэтыя дроны запусціў. Але ён разумее, што ў рэшце рэшт наступствы будуць і для ягонага рэжыма і для Беларусі. Таму і імкнецца зараз нейкім чынам пра сваіх людзей, вось таго ж Муравейку, там зразумела, што тое, што ён казаў, гэта было ўсё зацверджана на самым паверсе беларускай улады. Вось рабіць такія выказванні, каб пагадненне, мы да гэтага не маем аніякіх адносінаў, ніякага, гэта не наша. Мы тут па-за гульнёй. Сёння у польскім сейме выступаў прэм'ер-міністр Дональд Туск, і я цытую, одну цытату яго возьму: «Навіной у горшым сэнсе гэтага слова з'яўляецца напрамак, адкуль прыляцелі дроны. Упершыню значная частка дронаў прыбыла наўпрост з Беларусі». Ну і далей ён кажа пра тое, што ў Польшчы за усходняй мяжой ёсць палітычны вораг, які не хавае сваіх варожых намераў. Гэта працяг, ну такой, как бы так сказать, эскалацыі адносінаў па лініі Варшава-Мінск. У пэўнай ступені, конечно, так. Но ізноў жа, нават у тым, што вось зараз сказаў Туск, і гэтае выказванне, і іншае, так, Беларусь успрымаецца як варожая краіна, але перш за ўсё успрымаецца як інструмент расійскай палітыкі. Тут жа гаворка не ішла пра тое, што Лукашенко вось зрабіў гэты крок. Не, там у гэтым сэнсе ўсё чётка адрозніваецца. Тое, што Лукашенко адказны за гісторыю з манахам, думаю, гэта польскім уладам відавочна. Я не думаю, што гэта была нейкая там расійская аперацыя. Думаю, што сапраўды гэта зрабілі беларускія ўлады, і думаю, што таксама лічаць і ў Варшаве. Што тычыцца зараз гэтай усёй гісторыі з дронамі, яны разумеюць, ну вось дроны, это ўжо відавочна не Лукашенко. Рашэнне наконт дронаў прымалася на зусім іншым узроўні. Гэта не тыя рашэнні, якія прымае Лукашенко. Лукашенко, ён з аднаго боку і сам праводзіць антыпольскую палітыку, але ён, і гэта, напэўна, галоўная праблема для Польшчы, ён выканаўца антыпольскай палітыкі расійскіх уладаў.
Ну і давайте звернемся да яшчэ адной эскалацыі, да якой таксама спрычыніўся Мінск, дакладней лукашэнкаўскія спецслужбы. Это шпіёнскі скандал з удзелам КДБ і як вынік затрымання не толькі шпіёнаў, якія дзейнічалі на карысць лукашэнкаўскіх спецслужбаў Мінска, але і высылка дыпламатаў. Беларускія дыпламаты высылаюцца прызнаныя персонамі нон-грата у Чэхіі, у Польшчы, і зараз вось прыйшла сёння таксама навіна у Малдове, з Кішынёва таксама высылаюць. Гэта ўсё агулам якім чынам уплывае на імідж і на стаўленне да лукашэнкаўскага рэжыма і да Беларусі, а можа і да беларусаў? Что тычыцца стаўлення да рэжыма Лукашэнкі, то тут таксама асабліва здзіўляцца няма чаму. Тое, што яны працуюць за мяжой, досыць актыўна працуюць за мяжой, збіраюць інфармацыю. Ну, гэта ж каго-то гэтым здзівіш. Гэта частка іх працы. Канешне. Вось. Тое, што з пункту гледжання рэжыма Лукашэнкі, тое, што гэтую сетку, так бы мовіць, што яна потрапіла ў пастку, што гэтая сетка шпіёнская была знішчана, і тое, што што ідзе гэтая высылка дыпламатаў, гэта непрыемна, але тут пытанне ў тым, наколькі карыснай была насамрэч гэтая сетка. Гэта пакуль цяжка ацэніць, бо мы не ведаем, наколькі карысную інфармацыю атрымаў Мінск у рэшце. І мы цяжка таксама сказаць, наколькі гэта было выбітна ў шпіёнскай гісторыі, якую праводзяць беларускія ўлады. Ці гэта сапраўды было лепшае, чаго яны дасягнулі, што яны адбудавалі за апошнія гады, альбо ў іх такіх сетак у той жа Еўропе яшчэ хапае. Пытанне застаецца адкрытым. Но калі паглядзець на стаўленне да беларусаў, асабліва ў тых краінах, у якіх гэтая гісторыя адбылася, калі падкрэсліваецца, што беларускія ўлады займаюцца шпіянажам на розным узроўні, што яны выкарыстоўваюць і мясцовых, і што яны выкарыстоўваюць палітычных актывістаў апазіцыйных, наколькі я разумею, у Польшчы быў менавіта такі выпадак, калі ў працы на беларускія ўлады абвінавачваецца апазіцыйны актывіст, наколькі я разумею. Канешне, гэта для іміджу беларусаў, настаўлення беларусаў уплывае адмоўна. Так што ў гэтым сэнсе няма чаму здзіўляцца. Калі мы возьмем, напрыклад, прыклад Польшчы или прыклад краінаў Балтыі у дадзены момант, калі ідуць гэтыя вучэнні, калі ёсць такое пачуццё, што сітуацыя можа радыкалізавацца, што вайна можа прыйсці нават у гэтыя краіны, і калі той жа польскі прэм'ер-міністр падкрэслівае, што пагроза сыходзіць з тэрыторыі Беларусі, у такіх умовах цяжка чакаць, што раптам у той жа Польшчы альбо ў Літве палепшыцца стаўленне да беларусаў. Мы ж ведаем, у экстрэмальнай сітуацыі людзі не схільныя адрозніваць паміж людзьмі і рэжымамі. Так што вось у такіх экстрэмальных сітуацыях дастаецца людзям, якія з гэтымі рэжымамі нічога супольнага не маюць. І вось гэтае ўяўленне таго, што з усходу паходзіць пагроза, што людзі, якія паходзяць з усходу, я маю на ўвазе з Беларусі, з Расіі, якія маюць там сувязі, што яны могуць быць патэнцыйнай пагрозай, у сённяшніх умовах гэта тыя пачуцці, тыя эмоцыі, тыя адчуванні, якія распаўсюджаны ў еўрапейскіх краінах. Безумоўна, гэта дрэнна, але, на жаль, гэта лагічна. У экстрэмальных умовах адбываецца менавіта такое. Дарэчы, верасень, вот мы зараз да вас как з гісторыкам, верасень сумны такі месяц з гістарычнага пункту гледжання і з пункту гледжання бяспекі для Польшчы. Тут 17 верасня набліжаецца, памятаем мы, як сумесна хаўруснікі з аднаго боку Германія нацысцкая, з другого боку таксама камуністычныя гэтыя злодзеі напалі на Польшчу, і зараз вось ізноўку
назіраем гэтую сітуацыю. Дарэчы, такі ну досыць сатырычны каментар з гэтай нагоды даў ізраільскі военны эксперт Ігаль Левін, і ён напісаў: ну вы зразумелі, класічная гісторыя пра злога і добрага паліцейскага. Рускія даслалі беспілотнікі па Польшчы, а Беларусь, фактычны васал Москвы, выратавала і абараніла палякаў. Але давайте мы на заканчэнне нашай размовы звернемся яшчэ раз да беларуска-амерыканскай тэмы. На фоне ўсіх гэтых падзеяў апошніх, як шпіёнскага скандала, так і найперш ўсё ж таки гэтай атакі дронамі і там пэўнай ролі, не ролі там ужо Лукашэнкі і Беларусі ва ўсёй гэтай сітуацыі. Гэтыя перамовы з Вашынгтонам, найперш лёс палітвязняў вызваліць, якія просіць Трамп у Лукашэнкі. Чаго чакаць на гэтым накірунку? Ці будзе працяг размовы, ці будзе вызваленне, ці будзе працаваць далей гэты трэк на фоне ўсяго таго, што адбываецца? У гэтай гісторыі сапраўды вельмі шмат фактараў. Ну, па-першае, глобальны фактар, як будуць развівацца стасункі паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. Калі яны пагоршацца раптам, то цяжка уявіць, што там будуць нейкае паляпшэнне стасункаў паміж Беларусю, галоўным партнёрам Расіі, і Злучанымі Штатамі. Гэта першы момант. Ёсць асабістыя аспекты. Трамп, як вядома, ён чалавек, які нейкімі тэмамі цікавіцца, надае ім вялікую увагу, а раптам страчвае гэтую цікавасць. Зараз у мяне па-ранейшаму складваецца такое ўражанне, што Трамп разглядае магчымасць вызвалення палізняволеных, беларускіх палізняволеных, як крок у напрамку да сваёй Нобелеўскай прэміі міра, якую ён хацеў бы атрымаць, і таксама як нейкі поспех на беларуска-расійска-украінскім напрамку, дзе яму сапраўды няма чым ганарыцца. Пакуль ён разглядае гэта так, калі ён разглядае, а выглядае так, што разглядае, ёсць шанец, што нейкія кантакты будуць працягвацца і можа ў рэшце рэшт будзе вынік. Калі Трамп раптам страціць цікавасць, ну тады ўсё выглядае досыць сумна. Калі пагоршыцца знешнепалітычны кантэкст, таксама. Лукашенко таксама чакае, ён разумее, што палізняволеныя гэта для яго важны актыў, які ён у прынцыпе, як мне падаецца, выказванне Лукашэнкі сведчыць пра тое. Прынамсі, што ён гатовы абмяняць яго на нешта канкрэтнае, калі амерыканцы яму прапануюць, але ён вельмі баіцца, што ўвогуле нічога не атрымае. Альбо што атрымае куды менш, чым можна было б атрымаць. Ну, вось гэтым і тлумачыцца, вось гэтым шэрагам фактараў, як мне падаецца, тлумачыцца тое, што пакуль мы не бачым нейкіх канкрэтных вынікаў. Усё вельмі хістка. Я б нават сказаў 50 на 50. Можа атрымацца, можа не атрымацца. Шмат якія фактары ўплываюць. Так, ну і на завяршэнне, да, дарэчы, Лейба, я адкрыю табе вялікі сакрэт. Ігаль Левін не ў Беларусі эксперт, а найперш ён ва ўкраіне эксперт. Так што, калі ласка, свае хіханькі да хаханькі пакінь украінскаму боку. Ну і пытанне Браніслава Пірэля Новака, які ён нам задае праз донат, вось пытанне выскачыла на экран, ён нас вяртае да Туска, да яго заяваў і піша, пытаецца, навошта Туск займаецца папулізмам і зачыняе мяжу, калі вядома, што гэта ніяк не ўплывае на ваенных, а толькі на простых людзей. Адказаць на гэтае пытанне досыць лёгка. У адносінах, у стасунках з афіцыйным Мінскам у Польшчы насамрэч ёсць пэўныя козыры, з дапамогай якіх можна ўдзейнічаць на сітуацыю. Прычым яны такія складаныя, тая ж мяжа. Вось я маю на ўвазе мяжу перш за ўсё. Гэта галоўны. Што калі ты зачыняеш мяжу, ты наносіш шкоду сваім уласным інтарэсам, зразумела, гэта міжнародная праблема, але, безумоўна, тым самым ты робіш праблемы і свайму праціўніку, то бок рэжыму Лукашэнкі. Зараз Польшча вырашыла выкарыстаць гэтую магчымасць, каб
з дапамогай ціска дамагчыся адпаведных вынікаў на беларускім напрамку. Мне падаецца так. Магчыма, гэта лагічна, тое што я опісваю, лагічна. Магчыма, гэта сапраўды спантанны крок у тым сэнсе, што вось адбылася гісторыя з монахам, польскім грамадзянінам, і польскі ўрад у гэтай сітуацыі павінен быў нешта зрабіць, прычым нешта сапраўды сур'ёзнае, каб прадэманстраваць Мінску, што ён чакае змены ў беларускай палітыкі адносна Польшчы. Ну вось таму, напэўна, і пайшлі на гэты крок. А што тычыцца ваенных пытанняў, гэта, я думаю, у гэтай сітуацыі хутчэй ўсё ж такі другаснае. Гэта пытанне не ваеннае, гэта пытанне палітычнае. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што у штотыднёвым нашым эфіры на Еўрарадыё быў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фрыдман. Яшчэ раз заклікаю ўсіх подписываться на телеграм-канал спадара Александра. Спасылачка ёсць у нас у апісанні да гэтага відэа. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропускать наши стрымы, і расширвайте, каб як мага большая колькасць людзей нас паглядзела. Гэта важна ў сённяшніх умовах. Ну і безумоўна, беражыце сябе, рыхтуйце сябе, як казаў класік, вастрыце косы. Ну і дзякую вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.